Вітаю яшчэ раз усіх слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. Зміцер Лукашук па-ранейшаму ў студыі Еўрарадыё і па-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, следам за Кныровічам, які тут горда дэманстраваў сваю цішотку з надпісам «Блок Прокоп'ева-Егорова», до нас перайшлі, правда, з троху іншымі уже такімі не агітацыйна выбарчымі тэмамі, хаця іх закранем таксама, але тым не менш прадстаўнікі выбарчага спісу «Еўрапейскі выбар», грамадскі дзеяч, былы палітвязень Артур Фернкевіч і прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні, якая пэўны час была не кандыдат, а зараз ужо кандыдат, дзякуй Богу, кандыдатка, соры, Аліна Коўшык. Прывітанне. Прывітанне, Зміцер, дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, што дайшлі, тым больш, што сёння вы апублічылі, агучылі сваю ініцыятыву, якая вельмі актуальная і балючая шмат для каго, хто вымушаны быў з'ехаць па выніках пераследа з Беларусі, а зараз іх працягваюць пераследаваць, пазбаўляючы маёмасці. Самая гучная, конечно, сітуацыя з тым же самым Цэпкалам і іх кватэрай, але не толькі Цэпкал. Да, але ж не толькі яны потрапілі ў гэтую сітуацыю, а колькі людзей яшчэ патэнцыйна могуць патрапіць, гэта вялікае пытанне, і ўзнікае пытанне, ці магчыма будзе некалі хаця б чыста гіпатэтычна, тэарэтычна вярнуць сваю маёмасць, якую у часы, когда інагда не да законаў адабралі. Так вось ваша ініцыятыва, хто будзе агучваць? Аліна, ну давайте пачынайце. Я могу пачаць. Хочу сказаць, што сапраўды зараз мы бачым толькі пачатак. Я думаю, што гэта будзе нашмат больш масавы рух, і таму важна пачынаць дзейнічаць ужо зараз. Зміцер, вось ты узгадаў Валерыя Цэпкалу, але гэта таксама і кватэра Святланы Ціхановскай, якую забралі, прадалі, але гэта тычыцца нават людзей, якія знаходзяцца ў нашым спісе. Гэта тычыцца шмат якіх маіх знаёмых. І мы разумеем, што гэтая праблема набірае абароты. І калі вось мы абмяркоўвалі нашы тэмы на кампанію у нашым спісе, на нашых сустрэчах, мы падумалі, што гэта можа быць тым, што сапраўды аб'яднае людзей і дапаможа нам зматывавацца, аб'яднацца і разам вырашаць гэтую праблему. Праблема не новая ў гісторыі, і таму ёсць пэўныя магчымасці і механізмы для яе развязання. Гэта праблема тычыцца па меншай мере сотен тысяч беларусаў патэнцыйна. Бо калі мы пачытаем указ 278, который быў падпісаны Лукашэнкам 4 верасня 2023 года, у ім ёсць такія радкі аб тым, фактычна, што беларусы, якія знаходзяцца за мяжой, яны не могуць атрымліваць спадчыну. Фактычна, людзі, якія выехалі і якія не могуць вярнуцца ў Беларусь па розных прычынах, фактычна рана ці позна, калі, скажем, гэты рэжым працягне існаваць яшчэ нейкі час, яны могуць апынуцца в той сітуацыі, калі яны просто не будуць мець магчымасці атрымаць сваю законную спадчыну. Разам з тым у нас, сапраўды, як Аліна казала, у нас в спісе ёсць людзі, якія ўжо былі пазбаўленыя сваёй маёмасці ў Беларусі. І шмат людзей пісалі і мне асабіста, і нашым калегам па арганізацыі яшчэ ў першыя дні, калі быў падпісаны гэты указ. Я звяртаўся да офіса Святланы Ціхановскай на хіба цягам першага тыдня пасля прыняцця гэтага указу. Мы размаўлялі аб гэтым, што гэта сапраўды вельмі важна штосьці прыдумаць для нейкай выйсці для беларусаў. І вось сёння ўжо ў межах нашай кампаніі па выбарах у Координацыйную раду блокам «Еўрапейскі выбар» было прынята рашэнне аб агучванні свайго праекта резалюцыі Координацыйнай рады ў выпадку нашага абрання. Я ўпэўнены, што мы будзем абраныя і зоймем значную фракцыю ў Координацыйнай радзе. Вось мы будзем выступаць за прыняццё резалюцыі па вяртанні незаконна канфіскаванай маёмасці у Беларусі.
у гэтым законапраекце прадугледжана стварэнне адмысловай спецыяльнай камісіі, якая будзе разглядаць все гэтыя кейсы. Туды можна будзе звярнуцца у пісьмовым выглядзе і предоставіць дакументы аб праве на ўласнасць на гэтую нерухомасць. Таксама размова, выбачай, што я перабіваю, размова ідзе пра часы будучыя, новыя Беларусі ці пра зараз? Не, реестр мы будзем ствараць зараз. Я упэўнены, што гэта трэба рабіць менавіта зараз, каб калі сітуацыя зменіцца, каб у нас ужо быў падрыхтаваны реестр, в котором былі прапісаныя все аб'екты нерухомасці, все люди, которые потерпели от режима, которые былі пазбаўлены сваёй законнай нерухомасці. А таксама гэта яшчэ і важны сігнал як для ўладаў, што іх дзеянні не застануцца беспакараныя, а разам з тым і для тых людзей, которые патэнцыйна могуць хацець набыць чужую нерухомасць. Таму што такім людзям мы ніякай кампенсацыі не прадугледжваем. То бок яны павінны ведаць, што яны набываюць незаконна адабраную нерухомасць, і таму вельмі важна рабіць гэтую праблему публічнай, казаць пра гэта Аліна, ну вот глядзі, што яны не ведалі, што незаконна адабраная маёмасць Ціхановскіх, Цыпкалаў, это мы бярем нават гучныя імёны, і ўсё адно было выкуплена. Вот што яны не ведаюць? Яны ведаюць, але, быць можа, яны не ведалі, што за гэта ім будзе. Яны, можа, думалі, ну, падумаеш, мы купілі, і все так нам застанецца. Зараз мы кажам вельмі адкрыта і шчыра. І гэта прапісана вось у нашым праекце рэзалюцыі, які, спадзяёмся, будзе прыняты каардынацыйнай рады, быць можа, дапрацаваны, таму мы кажам, што гэта толькі праект. Каб людзі ведалі, па-першае, што гэта маёмасць адабраная, што калі яны яе купяць, яна ў іх не застанецца, яна будзе вернутая законным уласнікам гэтай маёмасці, а ты людзі, якія прымаюць гэтыя рашэнні, яны таксама панесуць пакаранне. Пытанне пакарання для тых людзей, якія зараз выконваюць злачынства ў нашай краіне, вельмі важнае. І мы гэтага не прапусцім. Мы даб'емся, каб тыя людзі, якія парушаюць закон, усё ж такі былі наказаныя. Дарога піша: я на сваім канале яшчэ напрыканцы 20-го года папярэджваў, што рэжым будзе канфіскоўваць маёмасць. Дарога, я, канешне, разумею, што ты таксама не горшы за чалавека, які любіць гаварыць, што я першы яшчэ некалькі гадоў таму агучваў вось гэта, але пытанне ж у тым, што ў гэтай сітуацыі рабіць. Ну, апроч стварэння такога рэестра, ёсць нейкія іншыя дзеянні, ёсць нейкія прапановы. Што вы яшчэ прапаноўваеце? Ці вот это на сёння адзіная магчымасць, якую вот у гэтай сітуацыі мы можам рэалізаваць? Менавіта па гэтай тэме? Не, пакуль па гэтай тэме. Па гэтай тэме будзе створана камісія, будзе створаны реестр, мы будзем збіраць базу дадзеных ад пацярпелых людзей, у которых адабралі нерухомасць. Будуць збірацца таксама дакументы, якія пацвярджаюць права ўласнасці. Мы рэкамендуем тым людзям, у якіх няма дакументаў аб наследаванні, так скажем, на перспектыву зрабіць на сваіх дзяцей. Бо калі сітуацыя зменіцца і не будзе ніякіх дакументаў пацвярджаючых, што чалавек з'яўляецца спадкаемцам, то могуць быць пытанні для асобнага разгляду, каб іх пазбегнуць, мы рэкамендуем, каб былі дакументы аб атрыманне наследавання. Так, і гэты законапраект, гэты праект рэзалюцыі, ён грунтуецца ў асноўным на законапраекце, прынятым літоўскім сеймам в 1994 годзе, згодна з которым грамадзяне незалежнай Літвы, которые мелі сваю нерухомасць там да савецкай акупацыі, і іх нашчадкі у 1994 і до 2001 года маглі звярнуцца па атрыманні сваёй законнай нерухомасці альбо кампенсацыі за яе. І, адпаведна, 31 снежня 2001 года гэты працэс быў завершаны. Тыя людзі, которые звярнуліся ў адпаведную камісію, которые предоставили все гэтыя дакументы, яны сталі ўласнікамі
сваёй законнай нерухомасці. Так я веру, што будзе і у нас. Больш за тое, ну гэта працэс, які праходзілі шмат якія краіны нашыя суседнія. Падобныя працэсы, вось як Артур уже сказаў, былі ў Літве. Падобнае адбывалася ў Латвіі, падобнае адбывалася ў Польшчы, у Чэхіі. Толькі тады гэта было звязана з тымі яшчэ посткамуністычнымі справамі, калі камуністычнымі ўладамі адбіралася маёмасць. Дарэчы, гэта таксама пытанне, якое трэба будзе вырашыць у Беларусі. Вось у майго прадзеда забралі зямлю, якая яму належала. Ці хтосьці збіраецца вяртаць? Пакуль гэтае пытанне, канешне, мы не задаем, але трэба будзе іх таксама паставіць на разгляд, але зараз вельмі важна абараніць правы тых беларусаў, якіх незаконна пераследуюць. І я думаю, што акурат каардынацыйная рада можа стаць той пляцоўкай, дзе мы выпрацуем добрае рашэнне, перагледзім практыкі іншых краінаў, якія былі, паглядзім, што найбольш нам пасуе. І ў той момант, калі мы вернемся ў Беларусь, у нас ужо будзе падрыхтаваны законапраект, які фактычна можна будзе досыць хутка імплементаваць. І вельмі важна, каб гэта резалюцыя і законапраект, который в перспектыве будзе прыняты, каб яны тычыліся не толькі тых беларусаў, которые, там, скажем, пацярпелі пасля 2020 года, а пачынаючы ад 1996 года, калі Лукашенкам быў разагнаны законна абраны парламент, і калі пачынались палітычныя працэсы, калі людзей пазбаўлялі маёмасці, бізнесаў па палітычных матывах. І я думаю, што ўсе гэтыя кейсы нам варта будзе разглядаць. Ну, вот Аліна слушна вельмі заўважыла, што сапраўды пры лукашэнкаўскім рэжыме вось гэта працэса дэкамунізацыі і ўвогуле вяртання адабранай камуністамі ў свае часы спадчыны так і не было. У адрозненні ад іншых краінаў, той же самай Польшчы ці краінаў Балты, так нічога і не зрабілі. То есть вы хочаце так замахиваецеся вельмі шырака ў гэтым пытанні? Гэта не шырака, гэта нармальна. Гэта нармальныя працэсы ў нармальных дэмакратычных грамадствах. А тое, што гэта не адбылося падчас панавання Лукашэнкі, гэта яшчэ раз доказ таго, што гэта антыдэмакратычны рэжым. Мы павінны вярнуць гістарычную справядлівасць і павінны супольна вырашыць, як мы гэта зробім. Я думаю, што мы зараз не ўправе адказваць за ўсіх за тых людзей, якія будуць абраныя ў беларускі парламент на вольных выбарах, якія будуць сапраўды гэта вырашаць, але ўздымаць гэта пытанне варта. І ўжо зараз вось пытанне дэкамунізацыі, дэімперыялізацыі мы уздымаем разам з нашымі калегамі з Беларускага інстытута публічнай гісторыі, там, дзе гісторыкі сапраўды адстойваюць наше меркаванне пра нашу гістарычную праўду. І гэта вельмі важна. Скажу я, што выклікае вельмі вялікая цікавасць у беларусаў вось пытанне гістарычнай справядлівасці, як нам ставіцца і да розных святаў, як нам ставіцца да пытання ілюстрацыі, як нам ставіцца да тых злачынстваў, якія былі зробленыя ў часе камунізма. Быць можа, нам трэба зрабіць сваю чорную кнігу злачынстваў камунізма, як гэта было зроблена. Як бы ёсць шэраг рэчаў, якія абавязкова трэба зрабіць, ужо не кажучы пра тое, што трэба будзе, напэўна, адчыніць архівы КДБ і не толькі, каб мы даведаліся сапраўднае то, што адбывалася з нашымі продкамі. Гэта, в прынцыпе, ж не так даўно это і было. Шмат хто яшчэ з жыхароў Беларусі вельмі добра памятае тыя часы. Так, дарэчы, калі вот про пазбаўленне там, што ёсць і адбываецца і што можа быць, мы кажам пра маёмасць, але вось ваш калега, умоўна кажучы, гісторык Марзалюк, неяк тут выказаўся пра тое, што ды можна і грамадзянства забраць. Вот не падабаецца рэжыму дзейнасць, умоўна кажучы, там Коўшык, там Фінкевіча ці яшчэ каго, забраць грамадзянства і ўсё. Тут вот... Магу адказаць? Да, калі ласка. В Літве таксама я прывожу прыклад Літвы, грамадзяне, якія пакінулі Літоўскую рэспубліку на час акупацыі, па вяртанні ўжо в незалежную Літву, звярталіся ў аддзел па грамадзянстве і міграцыі, но яно ў іх называецца трошкі інакшай, але ім прадастаўлялось фактычна грамадзянства літоўскае, яно ім узнаўлялось. То есть не было такого там, а хто ты такі ўвогуле, ты ж не грамадзянін. Абсалютна, яны аўтаматычна іх дзеці таксама аўтаматычна атрымліваюць. І адной з умоваў гэтага праекта, который мы прапануем, мусіць быць беларускае грамадзянства. Я, до речі, адказваючы Марзалюку, магу сказаць, што вы у нас можаце забраць усё.
кватэры, пашпарты, але вы не можете забраць у нас права называцца беларусамі і быць рэальнымі грамадзянінамі нашай краіны. Таму казаць можна все, што заўгодна, але мы ведаем, што мы даможемся таго, што мы вернемся ў нашу краіну. Дарэчы, напэўна, Зміцер это таксама сачыў за тым, як Лукашенко ездзіў на паклон у Расію, у якім ён кепскім фізічным стане, таму давайце дзеда зліць, давайце рабіць усё тое, каб гэты рэжым хутчэй скончыўся, а не дамаўляцца з тымі людзьмі, якія зараз выконваюць злачынствы. Я ўжо чуў такія выказванні, што, маўляў, з гэтай ініцыятывай, якая балючае пытанне, шмат для каго вы выступілі толькі на фоне выбарчай кампаніі, маўляў, хайпануць вырашылі, папулісты такія і гэтак далей. Ну і ці вот, напрыклад, Віктор К піша: нічога гэтага не будзе без распаду расійскай імперыі і ніхто не дае адказу, што рабіць для гэтага. Украіна ваюе на фронте, а беларусы нават дзеля барацьбы на інфафронте арганізавацца не могуць. Так вось, ўсё ж такі на пасля перамогі і ці трэба гэтым займацца? Папулізм ці не папулізм? Ці вот як вы ацэньваеце гэта? Вось я заўсёды здзіўляюся, чаму мы беларусы сябе так недаацэньваем. Вось чаму мы заўсёды кажам, што мы кепска змагаемся, што мы робім все не так. Мы робім все то, што можна ў дадзенай сітуацыі. Мы не маем танкаў, мы не маем іскандэраў, мы, напэўна, не зруйнуем Крэмль, але мы можам рабіць усё дзеля таго, каб жыла наша нацыя, дзеля таго, каб на людзі адчувалі, што пра іх ёсць клопат. Хтосьці думае пра тое, што калі Лукашенко і іх забраў незаконна кватэру, то ёсць людзі, які хочуць гэта зрабіць назад, вернуць гэтую кватэру. Таму я думаю, што абвінавачваць нас у папулізме не варта. Мы шукаем тыя развязанні, якія сапраўды цікавыя, важныя беларусам і з тымі праблемамі, якія ёсць. І тыя рэчы, які мы рэальна можам зрабіць у межах каардынацыйнай рады. Насамрэч, гэтае пытанне, вось як і Артур кажа, ён абмяркоўваў яшчэ раней з офісам Ціханаўскай. 2023 мы таксама абмяркоўвалі ў іншых колах. Проста пры нагодзе кампаніі у нас сашлі зоркі. І прапановаў в каардынацыйнай радзе, але моя прапанова не знайшла, так скажем, падтрымкі у каардынацыйнай радзе нумар 2. І, дарэчы, я ведаю, што юрысты офіса Святланы Ціханаўскай, яны працуюць агулам над такім вялікім пакетам дакументаў па аднаўленні справядлівасці, пра кампенсацыі палітвязняў і так далей. І мы спадзяемся, што яшчэ ў будучым, мы пакуль яшчэ не паспелі гэта зрабіць, але мы сінхранізуемся з імі, і гэта будзе як бы часткай вось гэтага вялікага пакету прапановаў. Шановнае гаспадарства, пакуль у нас ёсць яшчэ эфірны час, я хочу сказаць хвілінка, ну нават не рекламы, а хвілінка падарунка. Я прыйшла сюды сёння з кніжкай, якая кажа пра сцяг нацыі ідэнтычнасць. Бел-чырвона-белы — гэта новая кніга, якая выйшла ў выдавецтве Янушкевіча. І сёння я хочу, каб гэтую кнігу мы падарылі аднаму з нашых гледачоў альбо глядачак. Зміцер, за што падарым кніжку? Ну, я не ведаю, давайте якой-нибудь там конкурс, пытанне там, ці што, ці... Так, Аліна, ну вы ж як чалавек вопытны у журналістыцы, прапрацаваўшы не адзін год, павінны былі ісці падрыхтаваўшыся да конкурса, для правядзення конкурса. Праўда, вот я падрыхтавалася, прынесла кніжку. Пытанне не падрыхтавала, але, шановнае гаспадарства, давайте адкажыце на пытанне, чаму беларусы павінны зрабіць еўрапейскі выбар, чаму гэта важна казаць пра тое, што Беларусь з'яўляецца часткай Еўропы, і вось мы выберем адказ на гэтае пытанне і кніжачку перададзім, перашлем нават аўтару найлепшага паста. Так што адзінае, сачыце за маімі, давайте напэўна соцсеткамі, мы апублікуем гэты камент і папросім з намі звязацца, таму што будзе цяжка знайсці, напэўна, сярод каментароў вашых. Ну да, я попрошу, калі ласка, дайце буйным планам на экран, як выглядае кніжачка. Возьмите ў руку, вот так вот, Аліна, о, вот, бачыце, якая... Яшчэ хочу пахвастацца і сказаць вам, што гэта кніжка, гэта таксама прыклад таго, што беларусы робяць шмат. Бо гэтая кніжка была выдадзеная за грошы беларускіх мецэнатаў.
І вось гэта таксама прыклад таго, што мы разумеем, што для нас сцяг, нацыя, ідэнтычнасць важная. І гэтая кніга разбурае ўсе тыя шкодныя стэрэатыпы, які навязваюцца нам прапагандай пра нейкі там фашызм, нацызм, нашых дзяржаўных сімвалаў, таму гэта сапраўды важная кніга для ўсіх сучасных беларусаў. Карацей кажучы, такое пытанне ад Аліны Коўшык, чаму беларусы павінны зрабіць еўрапейскі выбар, чаму гэта для нас і для нашай краіны і для нашай нацыі важна. Пішыце альбо у каментарах да гэтага стрыма. Зараз, калі можа быць не паспеем, не пачытаем, то пасля Аліна адмыслова вечарам знойдзе час праглядзець усе каментары і той, які ёй спадабаецца, і аўтар гэтага каментара атрымае гэту кніжку ў падарунак. Дарога, я папрасіў бы не карыстацца тут, знаете, такімі вот магчымасцямі наўпрост звяртацца. Мне падарыце, піша. Што значыць мне падарыце? Пішы. Дарога, табе абавязкова падару, толькі пусть з табой сустрэцца. Што ў нас даўно не атрымоўвалася. Вот. О, Дарога піша, таму што Еўропа наш дом, нам папросту трэба вярнуцца дадому. Ну, адзін з варыянтаў, таму ж не азначае, што ўжо заваяваў. Можа, хтосьці напіша яшчэ больш яскрава, хаця я прызнаю твой талент, Дарога, але тым не менш. Трэба дэдлайн прызначыць. До конца дня сёння, так? Да, до конца сённяшняга дня, альбо тут у каментарах под гэтым стрымам, альбо пішыце адмыслова, я не ведаю, в інстаграме, у тэлеграме, там ці яшчэ дзе Аліне, і яна, кніга не застаецца ў мяне, яна забірае яе з сабой, і яна ж будзе адсылаць пераможцу гэтую кнігу. Так што, калі што, усе пытанні да Коўшык. Так, был цікавы каментар. Вот, просто на завершэнне, можа быць, гэтай тэмы вельмі актуальнай пра маёмасць, тым не менш. Маёмасць, праходзяшчы міма, ў чарговы раз не прайшоў міма, і пакінуў каментар. Маёмасць будзе проданая іншым людзям пасля пакупкі на аукцыёне. Вы потым будете у іх забіраць кватэру, а іх на вуліцу? Атрымліваецца, што так. Атрымліваецца, што людзі, которые набываюць зараз нерухомасць в Беларусі на аукцыёнах, павінны даведвацца гісторыю гэтай кватэры. Хто папярэднія ўласнікі і чаму яны былі пазбаўленыя гэтай нерухомасці. Гэта ёсць частка персанальнай адказнасці. І мы павінны клапаціцца в першую чаргу пра тых людзей, которые незаконна былі пазбаўленыя сваёй нерухомасці па палітычных матывах. Падтрымліваеце? А как же ж вось там эмпатыя, гуманізм, чалавечнасць, разуменне ўвайсці ў сітуацыю, становішча? Гэта сапраўды пытанне персанальнай адказнасці. Не трэба ласіцца на чужое, гэта вядомая народная мудрасць, скажем так, і не трэба просто пакупаць кватэры, якія не належаць. І тут вось акурат там, дзе танней, не будзе добра. Таму, шаноўнае гаспадарства, гэта ініцыятыва сапраўды вельмі важная, і калі у вас будуць сумневы ці купляць гэтую кватэру, я думаю, што можна будзе звярнуцца вось гэтую камісію, таму што рэестр рабіць яўным, напэўна, будзе не варта з прычыны бяспекі, але па пэўным запыце, я думаю, мы можам прадастаўляць дадзеныя альбо казаць, што так сапраўды гэтая нерухомасць ёсць у рэестры, таму проста не варта ласіцца на чужое. Не трэба лічыць, што калі вы зараз купіце кватэру па нейкіх вельмі нізкіх коштах, што яна так і застанецца. Ніколі на чужом горы свайго шчасця пабудаваць нельга. Так, зразумела. І, дарэчы, так, не прачытаю назву нашага пад лінкам, якім ён глядач, ну, але які кажа, што могуць быць хітрыцы кшталту таго, што перад ад'ездам самі прадалі кватэру, а потым звярнуцца, маўляў, вярніце мне, дапамажыце. Ну, ведаеце, на ўсіх хітрыцоў знойдзецца добрая камісія, якая разбярэцца з дакументамі, і калі чалавек прадаў сам, а потым нешта там спрабуе схітрыць, ну, ёсць жа дакументы куплі-продажу, ёсць жа альбо судовыя рашэнні па канфіскацыі нерухомасці. Это все будзе спраўджвацца, і, безумоўна, толькі ў адпаведнасці з дакументамі будуць прымацца тыя ці іншыя рашэнні. Ніхто просто так паводле словаў не будзе прымаць ніякіх рашэнняў.
Безумоўна, я б хацеў з вами яшчэ одну тэму абмеркаваць. Артур, мы калі з вами списываліся і как бы планы будавалі на сённяшні эфир, закранули такую яшчэ одну вельмі важную тэму, но яна больш такая агульная. Гэта тэма, якую часам папракаюць тых вось зараз, хто з'ехаў. Это тое, што з часам вы губляеце там сувязь з радзімай, вы уже не ведаеце іх патрэбаў, іх бедаў, іх настрояў, і гэта і самае галоўнае, што вы нічога не можете зрабіць адсюль з-за мяжы для тых, хто там. Ці сапраўды яно так? Ці ёсць магчымасць сёння весці нейкую працу ўсё ж таки ў Беларусі з беларусамі, там бачную, небачную, і ў якіх накірунках гэта можна рабіць? Мне складана казаць за ўсіх, але у нашым выпадку для нас гэта магчыма, бо мы пачалі займацца такой працай значна раней за 2020 год. Адпаведна, у нас ёсць пэўная сетка кантактаў, ёсць пэўныя механізмы працы, і вот мы працуем в сацыяльным накірунку. В першую чаргу гэта кансультацыі, гэта адукацыйныя мерапрыемствы па сацыяльным накірунку. Мы тлумачым, як людзям можна вырашаць тыя ці іншыя праблемы, в які інстанцыі трэба звяртацца, як. Вось, і в прынцыпе людзі працуюць як бы. А тое, што мы думаем, што людзі в Беларусі баяцца, там, то мы в першую чаргу гэта прапускаем праз нейкае сваё уяўленне, бо людзі в Беларусі, яны жывуць абсалютна в іншай рэчаіснасці, і для іх гэты страх ён можа в пэўнай ступені не ёсць такім відавочным. Людзі просто, можа быць, палітычны складнік ён адышоў на другі план, але тым не менш людзі все роўна цікавяцца навінамі, цікавяцца тым, што вакол іх адбываецца, цікавяцца тым, што адбываецца. Вось, і трэба працаваць з гэтымі людзьмі, трэба іх адукоўваць, трэба іх інфармаваць, знаходзіць новыя пляцоўкі. І, в прынцыпе, гэта можна рабіць ужо сёння. А я хочу папрасіць усіх, перастаньце трансляваць гэты шкодніцкі прапагандысцкі наратыў. Што, маўляў, тыя з'ехаўшыя, тыя застаўшыеся, што вы ведаеце. Гэта неправда, дарагія сябры. Нават у людзі ў нашым спісе, якія ідуць ад еўрапейскага выбару, шмат з іх яшчэ зусім нядаўна жылі ў Беларусі. Все мы маем сувязь з нашай радзімай. Натуральна, мы зараз жывем у іншым асяроддзі, але мы ўсе свядома выбіраем працу для нашай краіны. І я перакананая, што нават будучы з-за мяжы, мы можам зрабіць вельмі шмат. І варта гэта рабіць. Але трэба памятаць адно, што тыя дзеянні, якія магчымыя тут, гэта адзін від дзеянняў. Яны могуць быць гучныя, яны могуць быць больш прыцягальныя, а тая праца, якая вядзецца ў Беларусі, яна сапраўды небачная, трохі партызанская, яна ідзе ў такіх міні-супольнасцях, і гэта таксама важна, гэта все нашы людзі. Я бы не дзеліла нас, беларусаў, мы все адна нацыя. І ведаеш, зараз мы живем в 21 стагоддзі, межы яны ў пэўным сэнсе умоўныя. Мы маем сувязь штодня, мы бачым, чым дыхаюць, чым жывуць людзі. Аліна, ну тут я з табой згодны цалкам, калі размова ідзе пра тое, што да вы ўжо не разумееце, вы не бачыце. Мы ўсе размаўляем з людзьмі, у нас усіх засталіся сябры, сваякі, нехта яшчэ. Мне таксама пастаянна прысылаюць нават відэо, дзе бачна настроі людзей, што яны там дзесьці у глыбіні народаў, пра што кажуць, пра што на вуліцы не чуваць, але яно ёсць. Так што мы, ў прынцыпе, уяўленне маем. Размова больш ідзе пра тое, а што мы можам зрабіць адсюль для тых людзей. Вот, да прыкладу, возьмем конкретно координацыйная рада. Вот пишут там, а што яна нам тут у Беларусі, гэтая ваша координацыйная рада? Вот што яна ім? Што яна ім у координацыйная рада? Шаноўнае спадарства, координацыйная рада гэта будзе упершыню збор людзей, дэпутатаў, абраных беларусамі
у рэальных выбарах людзей, якія вельмі моцна зматываваныя, як каб абараняць вашы інтарэсы, прасоўваць пэўныя накірункі. Кожны ідзе са сваёй праграмай, кожны мае нейкае пытанне, якім ён займаецца. Вось Артур займаецца сацыяльнымі пытаннямі, я займаюся больш пытаннямі адукацыі і культуры. І кожны з гэтых людзей ідзе са сваімі думкамі. Вы уявіце сабе, што 80 такіх чалавек будуць збірацца і будуць думаць, што мы разам можам зрабіць для Беларусі. Мы будзем вось нават гэты праект рэзалюцыі прымаць. Мы будзем камунікаваць з замежнікамі, мы будзем камунікаваць з беларусамі, мы будзем шукаць шляхі вырашэння розных складаных пытанняў, тых жа там замежных пашпартоў, легалізацыі беларусаў за межамі, а ў Беларусі таксама магчымасці таго, каб уплываць на рашэнні палітыкаў. Вось я, напрыклад, супраць таго, каб Святлана Ціхановская там аднаасобна вырашала, куды там далей павінна ісці Беларусь. Я хочу, каб гэта быў кансэнсус, які выпрацоўваецца ў каардынацыйнай радзе, абмяркоўваецца ў аб'яднаным пераходным кабінеце, толькі потым зацвярджаецца абранай прэзідэнткай. Гэта дэмакратычны шлях. А для нас гэта таксама магчымасць, ведаеце, публічнай палітыкі, выйсці да вас і расказаць вам, што мы вас чуем, мы хочам з вами размаўляць, пачуць вашыя праблемы і паспрабаваць іх вырашаць. Канешне, нам было бы прасцей, калі б мы былі ў Беларусі, але уявіце сабе, колькі такія зматываваныя людзі маглі бы зрабіць, будучы ў Беларусі. Таксама мы будзем прапаноўваць стварэнне камісіі па працы са зваротамі грамадзянаў, которые знаходзяцца як в Беларусі, так і за межамі. Беларусы смогуць звярнуцца ў адпаведную камісію, і прадстаўнікі камісіі будуць дапамагаць у вырашэнні пытанняў. Напрыклад, калі это за мяжой, то легалізацыі там ці звязаных там з нейкімі дакументамі, там, я не ведаю, там, з універсітэтам, там, ці з нейкія яшчэ дакументы. Калі в Беларусі, то гэта таксама могуць быць нейкія кансультацыі, ці куды звярнуцца, як вырашыць тую ці іншую праблему. Вось, А я вельмі разлічваю на працу камісіі па адукацыі і працу камісіі культуры. Я думаю, што вельмі важна нам на гэтай платформе абмяркоўваць тыя пытанні, як падтрымаць беларускую культуру, як развіваць беларускую адукацыю, як ісці наперад і рабіць яе больш сучаснай. І вось тое пытанне, якое мы зараз абмяркоўваем з шырокім прадстаўніцтвам беларускіх інтэлектуалаў і прадстаўнікоў акадэмічнай сферы, гэта пытанне беларускага нацыянальнага даследчага універсітэта. Уся Беларусь скарыстае, калі такая установа з'явіцца. Дарога піша: я супраць таго, каб беларусаў замежжа ўспрымаць як нейкую абслугу для беларусаў у Беларусі. Усімі гэтымі прэтэнзіямі і абвінавачаннямі можна толькі павялічыць дыстанцыю паміж намі. Так, Дарога, ты гэтую кныроўшчыну сваю перастань. А то разумееш, што дагаворышся зараз, што можа быць уже і пра не шкадаваць будзеш тых, хто на мяжы стаіць. Але сапраўды я вот таксама згодны з Алінай, не трэба гэтую тэму неяк так надта ўжо узносіць на сцягі, таму што не так ужо мы адарваны, таму што ўсё ж таки свет змяніўся з 19 стагоддзя, калі беларусы з'язджалі ў Амерыку на пачатку там 19 стагоддзя, і ўсё як на іншую планету, невестачкі, нічога, раз на ўсё жыццё можа атрымалася ліст атрымаць які-небудзь. Зараз іншая сітуацыя, пастаянна на сувязі, пастаянна ведаем усё, што можна. Дарэчы, Інстытут публічнай гісторыі, распавядзіце пра яго. Гэта не я павінна распавядаць, гэта павінны распавядаць тыя людзі, якія яго стварылі. Так, вы адказны за ўсё. Я не адказная за ўсё, але сапраўды мы трохі спрыялі паўстанню гэтай інстытуцыі, і я раю запрасіць Алексея Ластоўскага, Ігора Станкевіча ці іншых нашых выбітных гісторыкаў, якіх мы сабралі ў гэтую пляцоўку дзеля таго, каб зрабіць нашу беларускую гісторыю больш бачнай, больш заўважнай, каб ініцыяваць даследаванне, каб ініцыяваць публічныя дыскусіі. І я вельмі радая, што яны сапраўды ўжо включаюцца вось у такую публічную працу. Можете падпісацца, дарэчы, на тэлеграм-канал Беларускага інстытуту публічнай гісторыі, і вельмі раю запрасіць іх у студыю. Ім сапраўды ёсць што расказаць. Я думаю, што вось пытанне нашага стаўлення да гісторыі, да нашых герояў, да нашых перамогаў ці паразаў, яны вельмі важная. Гэта тое, з чаго пачынаецца, ведаеце, такая павага да сябе і самастойнасць у нашых галовах. Калі мы разумеем, што мы
годная, вартая нацыя, калі ў нас ёсць чым ганарыцца, калі мы не ўспрымаем сябе як частку гісторыі расійскай імперыі ці Савецкага Саюза. Так, розныя перыяды былі ў нашай гісторыі, але мы, як беларусы, паказалі сваю жыццяздольнасць, паказалі, што мы захавалі сваю мову і культуру, і нам ёсць чым ганарыцца. Так, на жаль, трэба нам паціху завершаць наш эфір, але Аліна у нас ужо была не толькі ў якасці прадстаўніка кабінета, але і ў якасці на той момант яшчэ была не кандыдатка, але ўсё адно агучвала сваю пазіцыю наконт ввогуле это ўсё выбарчага працэса, каардынацыйнай рады, ўсяго астатняе. Артур, карыстаючыся момантам да цябе, навошта табе гэта трэба? Это каардынацыйная рада. Чаго ты лезеш туды? Ну, на мой погляд, координацыйная рада павінна стаць сапраўды прадстаўнічым органам беларускіх дэмакратычных сілаў. Паколькі гэта першы калектыўны орган, который абраны будзе дэмакратычным шляхам за 29 гадоў. Бо фактычна з 1995 года у нас не было свободных выборов в Беларуси. 29 годов прошло, и у нас першы шанец. Да, конечно, гэтыя выборы не будут иметь, там, скажем, 6,5 мільёнаў выбаршчыкаў, прыняўшых удзел у галасаванні, але тым не менш, нават калі прымуць удзел дзесяткі тысячаў беларусаў, гэта ўжо будзе пэўны вынік, это будзе пэўны мандат легітымнасці для гэтай координацыйнай рады на прыняццё стратэгій дэмакратычных сіл, для арганізацыі важнейшых грамадскіх абмеркаванняў па пытаннях, которые хвалююць усіх нас. Вось, і гэтым варта займацца. Патлумачце, калі ласка, што і мне задавалі такое пытанне таксама не адзін раз пра тое, што прыгожа гучыць прадстаўнічы орган Беларусі. А што за гэтым стаіць? Што гэта ўкладаецца? Што это значыць прадстаўнічы орган Беларусі? Каго ён будзе прадстаўляць, калі прыйдуць прагаласаваць 5000 чалавек? Ну, я думаю, што будзе значна больш людзей, якія прагаласуюць, але, па крайней мере, тых людзей, якія прымуць удзел у галасаванні. І тых людзей, которые смогуць звярнуцца ў координацыйную раду па нейкія кансультацыі ці па дапамогу. Я думаю, што для гэтага Беларусі людзі не змогуць прагаласаваць хаця б з абмеркаванняў бяспекі і не змогуць звярнуцца ў координацыйную раду. Мы не прадстаўнічыя. Я не думаю, што што трэба адразу так казаць, што будуць ці не будуць. Мы не ведаем, ці будуць прымаць удзел людзі з Беларусі. Я чамусьці думаю, што частка людзей з Беларусі будзе прымаць удзел у выбарах у координацыйную раду, але это зноў жа такі я не заклікаю іх прымаць удзел у галасаванні, гэта персанальная адказнасць кожнага чалавека. Мы яшчэ зараз мусім пачакаць таго, што абвесціць выбарчая камісія, як будзе выглядаць працэдура галасавання. З таго, што я чула, яна можа быць дастаткова бяспечнай. Вось апошнюю версію, якую я чула, таму давайце дачакаемся, спадзяюся, што гэта будзе хутка, бо сапраўды у людзей вельмі шмат пытанняў. Як будзе ісці галасаванне, як прагаласаваць? Да нас прыходзяць гэтыя пытанні для людзей, якія кандыдуюць, мы не маем дачынення да стварэння вось гэтай выбарчай платформы, але, дарэчы, яна вельмі сучасная, нават з штучным інтэлектам. На аснове штучнага інтэлекта будзе праводзіцца пэўная ідэнтыфікацыя, так што давайце дадзім шанец, і калі вы адчуеце, што гэта для вас будзе дастаткова бяспечна, то, канешне, мы заклікаем галасаваць і галасаваць за нас спіс нумар 3 еўрапейскі выбар. Але тым не менш, уявім сабе, што пераважная большасць беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, хаця бы з меркаванняў бяспекі галасаваць не будуць. Хтосьці прагаласуе на сваю адказнасць, але гэта будзе незначная колькасць хутчэй за ўсё. Я б хацеў, каб было інакш, але рэчаіснасць такая. Атрымліваецца, што гэта калі і будзе прадстаўнічы орган координацыйная рада, то перш за ўсё беларусаў за мяжой. Не, я думаю, что все ж таки люди, якія знаходзяцца в Беларусі, просто будуць прасіць сваіх членаў сям'і, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, прагаласаваць за той палітычны суб'ект, які, скажем, імпануе
тым чальцам сям'і, якія знаходзяцца ў Беларусі, будуць прасіць прыгледзецца, і мы заклікаем звярнуць увагу на наш спіс нумар 3 еўрапейскі выбар і падтрымаць нас, бо Беларусь гэта частка Европы, яна заўсёды ёй была і заўсёды будзе. А я хочу сказаць, что ось заўсёды, ведаеце, кажуць, ну што вы зробіце? Вы разумееце, што насамрэч вельмі важна нават пачынаць дыскусіі, нават ствараць вось гэтыя рамкі, нават ствараць задаваць тыя пытанні, на які мы супольна будзем шукаць адказы. Дзеля гэтага ёсць каардынацыйная рада. А тыя беларусы, які знаходзяцца за межамі, яны нічым не горшыя ад тых беларусаў, які застаюцца ў Беларусі, шаноўнае гаспадарства. Таму кожны голас важны, і таму калі вы адчуваеце сваю адказнасць і хочаце нейкім чынам паўплываць на тое, ваш голас будзе ўлічаны. Таму калі ласка, прагаласуйце. Юлія Бандарчык. Еўрапейскі выбар патрэбны для того, каб жыць у краіне, дзе заўсёды да законаў, дзе жыццё найвялікшая каштоўнасць. Антон, Беларусь не калонія расійскай імперыі, беларусы вольныя людзі. Еўрапейскі выбар, выбар вольных людзей. Ну і гэтак далей. Карацей кажучы, конкурс, які абвясціла Аліна, ён как бы набірае абароты, можете працягваць пісаць свае каментары да канца сённяшняга дня. 10 траўня 24:00 заканчивается галасаванне, і вось гэтая выдатная кніга, якую Аліна Коўшык прынесла з сабой, трапіць да пераможцы. Пераможца будзе выбіраць Аліна Коўшык. Я подумала, что так шмат добрых каментароў, таму я падарю 3 кніжкі, таму пішыце яшчэ больш. Падымем рэйтынгі Еўрарадыё супольна. Боже мой, яна як кот Матроскін ще одно. Яна працуе на кніжнай фабрыцы, дзе вырабляюць бел-чырвона-белую кніжкі. Дзякуй вялікі. Артур Фінкевич, Аліна Коўшык, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на ўсе магчымыя сацыяльныя сеткі, YouTube каналы і координацыйнай рады і аб'яднанага пераходнага кабінета. Інстаграм Аліны Коўшык — это асобная песня, так что, калі ласка, заходзьце. Артур, дзе цябе глядзець? Facebook. І тэлеграм-канал «Еўрапейскі выбар» у нас ёсць. І тэлеграм-канал еўрапейскага выбара. Ёсць і тэлеграм-канал, дарэчы, еўрапейскага радыё і YouTube-канал Еўрарадыё, так што не забывайцеся, заходзіце, калі для вас это бяспечна, подписываться. Жыве Беларусь. Жыве вечна.